Уладзіслаў Сагакомля «Свавольным дзецям» чытае Кацярына Красільнікава. Унуку бабуля гаворыць: сваволіць табе не дазволю. Хоць некалі болей і горай, дзядуля яго пасваволіў. Суседу гразіў і зайздросціў, сялян прыгнятаў бессаромна. На сеймах стаяў за кагосьці і біўся, за што невядома. Жывіце ж вы, дзеткі, як трэба, свавольце ў нявіннай свабодзе. Мячы павыстругвайце з дрэва і зелле сякайце ў гародзе. Хай рукі напоўняцца сілай і з кожным узмахам не млеюць. Самотныя нашы магілы густым пазаростаюць зеллем. За год, за другі, за трэці там будзе ўжо яшчарак процьма. Дык вашай апекуй, дзеці, магілы ашчадзіцца продкаў, каб там не вадзіліся дрэнні, а птушкі спявалі стагоддзі. Мячы павыстругвайце з дрэва і зелле сякайце ў гародзе. Час іншы вам, дзеткі, настане, надыдзе зусім неспадзеўка. І зменіце мечык драўляны на слова, пяро і надзейнасць. Пакуль жа вучыцеся змала, сцінаючы так па парадку. Ушчэчыну зелля запалам вы кветкі шануйце на градках і птушак не будзьце дарэмна, а зрэшты забаўцеся ў згодзе. Мячы павыстругвайце з дрэва і зелле сякайце ў гародзе. Працяг аповесці «У сям'і» «Вясна» выконвае Мікіта Роскач. Досвідка пайшоў дожджык і раніца спазнілася. Такая яна шэра, заспаная. Нашы яшчэ спяць, толькі я ляжу, не сплючы ад поўначы, і пасыкаю, прыслухоўваюся, як наспявае мой нарыў на руцэ, як ён пячы і патузвае. З акна чуваць чырыканне вераб'ю, а ў кухні за дзвярыма клохкае прачнуўшыся клаптуха і цікаюць кураняты. Я адчапіў кружок, піхнуў рукою форткі. Акно адчынілася. У хату дыхнула вясна. Столькі фарбаў цяпер у свежай зелені палёў, перамежнай палосамі шэрай ралі. У зелені лугоў, папырсканай жаўцізной расцвіўшай лотаці, усіявались музеты лягляды. Гэтак хораша распускаюцца яблыкі над вільготнымі шэрымі градамі, зубкаватыя лісточкі бярозы і лапкі памазаных мёдам кляновых лістоў. І вечары такія ціхія, цудоўныя. А рысаваць усё ж не хочацца. Чаму? Не ведаю сам. Мусіць таму, чаму цяпер мне не хочацца бабуліных казак. Вясна. Вось яны, дзеці. Спяць абое, смачна нагуляўшыся за дзень да поўнай знямогі. Ніна каля мамы на ложку, а Толік на падлозе ў начоўках. З таго дня, як ён пазнаў смак прасторы і сонца, вочы хочуць смяяцца, а ножкі тупаць і тупаць. Сам надоечы пачаў вылазіць з калыскі, ды упаў на падлогу. Таму яго зараз кладуць у начоўках. Сёння ён толькі нешта заспаў пад дожджык. Ды вось Толік устаў, пацёр вочы і вылез з начовак. Я прыціх, пагляджу, малы адвык ужо клікаць на помач бабулю ці маму і пачынае свой дзень самастойна. Папяўся на клямку, адчыніў і моцна пхнуў аберуч дзверы ў кухню, а сам за размаху стаў рукамі на парог. Пакуль ён угрунтоўваецца на нагах, перад ім ужо клопка яго найбольшы вораг — квактуха. Яна сунецца на яго, натыбыліўшы белае пер'е, а за ёю жоўтыя пушыстыя цівачкі, за якіх яму так балюча прыецца. Толік не губляецца. Левой рукой ён гладзіць пад кароткай кашулькай голы пуп, а правай настаўляе пагрозліва палец і кажа: «Не люсь, туліцца не можна, будзе Толя біць лязінай, а-та-та!» Але туліцца клохкае і грозна сунецца на яго. Тады малы вяртаецца ў хату і шукае лязіны. У кутку стаіць Кульба, якой бабуля, хварэючы, падпірае сваю старасць.
Толік бярэ і як папала за каня, падымае дужкай угару і паварочваецца да ворага. Вораг перабраўся ўжо цераз парог і кліча за сабой сваю пісклівую дружыну. Пачынаецца бітва. Толік устае на пальчыкі і зверху б'е кульпай перад самай дзюбай квактухі. Курыца натапырваецца і грозна пад'язджае, але кульба ападае зноў. І на гэты раз удала, пад пер'і. Квактуха з крыкам адступае, а за ёю сыплюцца куранят. Пераможца праследуе, бярэцца адной рукой за вушак дзвярэй, другой валажы за сабой кульбу і шырока з'едае цераз парог. Але кульба чапляецца дужкай за вушак і патузаўшы трохі. Толік трухціць за курыцай бяззбройны, толькі ў кароткай кашульцы. Спачатку чуваць бразганне клямкі ў сені, а пасля баявы воклік квактухі і прарэзлівае «Ба-ба!». Я бягу на ратунак. Аркадзь Куляшоў. Верш «Магілёўская хмарка» выконвае Лізавета Каблікова. Хмарка плыла, пачаўшы свой шлях з Магілёўскай. У дзень нараджэння хмарынка была, мялюткую пару дняпроўскай. Расла яна хутка, і ў першы палёт збіралася вечары баба. І лёгкую пару з азёраў балот да шляху свайго далучала. Нямала яна для тутэйшых людзей зрабіла карысны работы. Напрыклад, пад крычавам стомлены жней схавала свой цень ад спякоты. У вобласць Арлоўскую хмарку была, спрабуючы першыя сілы. Уласным дыханнем у рух правяла ужо ветраковыя крылы. Нясмела трывожачы цішыню над дахам, вось гэтым, над домам. Напэўна, ў жыцці сваі першыню з вясёлым праехала громам. І людзі усміхаюцца хмарцы сваёй, і ўдзячна услед і крычу я: «Расці, Магілёўская хмарка! Зямлёй, трымаючы сувязь жывую!» Урывак з аповесці цёткі «Міхаська» выконвае Таццяна Ветрава. Была уже поздняя осень, холодно, туманно, и дробный дождик сыпал имглой, и почернелое поле, и луг лежали у нейким мотошно мертвом сне. Пастухи разложили огонь, великое вогнище роготало, и пеклась бульба. Яська, по прозвищу Довговязый, дув з усьої силы у трубу. Тру-тру-тру! И шло рехом по опустелым поле, да ще сумнейшей ставала осень. Михась сидел одиноко при мокрой дороге, подаль от пастухов. Голова ему нечто болело, палали щочки. Стулился в клубок, быцем тая шерая кубинка, натошенная кротом. Думки его были невеселые, полные слез, бытые осенние хмарки, невыблаганные дождем. Часом навод скатився. Правда, нягодный я хлопец, усім придумываю лихо, але хто для мяне добры? Усе, як на лихого собаку, а ту, а та-та. Горькие слова катились из дзіцячых губок, як тяжкие камені на мужицкую ниву. Бычок чорный недалеко ходил. Михась, натрапивши косыми вочками на бачка, яшчэ горай даўся ў жаль. Такі чорны гад, як гэты бычок, і той мяне не слухае. Нябось іншых пастухоў баіцца, толькі крыкнуць, зараз адверне рыла ад шкоды. А мяне, каб себе скура, не вытрываў хлопец, схапіўся і з усяго маху сцебануў па хрыбляціні чорнага бычка. Павеся,
здавалося, закляв чок своїм бичачим розумом. Не вытравало дитячее сердце в маркотный осенний день. Михасю стало завидно, что навык бычок и той має до себе прихильное стадо. Держи! Бери! Янук! Игнат! Лови! А-та-та-та-та! Загрукотели целой громадой хлопцы. Бегали, гнались его поперек загонов с обостреленным жорбом. Птушка летела, падала, устымалась, бегла. С левого скрылья капала кроў. Нога была перабіта. Хлопцы нямала што ўжо хваталі за пер'я калечаную птушку, але яна не давалася, уцякала, выбіваючыся з апошніх сіл. Угледзеўшы Міхася, мо падумаў, што кус, або што іншае. Згадаеш птушку? Але толькі даляцеўшы да хлапца, ударылася усім целам у яго грудзі. Крр, крр, жаласно запішчала. Міхасю здалося, быццам птушка просіць: ратуй, ратуй. Шесть! Михася кинул Жорова полами рваной свитки и растопырил руки. «Отдавай, рабы!» — кричали пастухи. «Не дам! Отдавай! Не дам! Отдавай!» — кричали пастухи, обступивши тесным кругом, тузали Михасем, як высохшей галиной. «Отойдите! Йой! Не турзайте! Под сердцем тисни! Пустите!» Хлопец схапіўся за грудзі. «Ёй! Ёй! Што ж гэта?» Не паспеў дагаварыць, спялеў як палатно і асунуўся ў разору. Пастухі перапалохаліся. «Вады!» — скамандаваў найстаршы. «Міхась! Братка, ці чуеш? Мы табе Жорава аддамо!» Пачалі угаварваць, падымаць, качаць. Але хлопец ляжаў, бы надломаная саломінка. Через полминуты прилетел Янук с полной шапкой воды. Отчинили котиком зубы, улили кольки каплю воды. «Михась, братка, ты чуешь?» Через полминуты Михась уздыхнул. Губы почали червонеть. «Перенесем!» — озвался который с хлопцев. Осторожно взяли пастухи Михася на руки и перенесли до вогнища. Алексій Кульсін. Рушники. Виконує Арина Чака. Вышивала мать. У руках, як веселки, нитки миготели, клалися на белых рушниках родной нивы фарбы и оттень. Расцветали ружи и ляны на непоуторных весновых узорах. Уплетались напевы, сны про мне солнца и далеких зорок. Дочки и сыны у жыццёвы шлях гэты дар благословення брали. У партизанских боровых лясах рушники на ранах обгорали. Тлели под снегами и дождем на могильном помнику герою. Сёння у хатах многих над сажом узоры тые ж зихотять зарой. На далеким поле целины, вытирая хлопец твар спотелый, запал света у свет, за край лясны, рушники, як птахи залетели. Крылы ильняные, рушники, ружи незавялые краски, прикладешься вихоть у шаги, быццам машину очуешь ласки.